У чэрвені ў Беларусі пройдуць другія еўрапейскія гульні. Міністр спорту Сергей Кавальчук прапанаваў, каб прызавыя грошы, якія выплачваюцца спартоўцам за медалі на іх, былі прыраўнаваныя да прызавых грошай, якія атрымліваюць спартоўцы за медалі на Алімпіядзе. Такім чынам, нашы прызёры на еўрагульнях могуць нядрэнна зарабіць. А вось некаторыя бізнесоўцы і функцыянеры ад спорту, выглядае на тое, ўжо зарабілі свае звышпрыбыткі на арганізацыі гэтага спаборніцтва праз непразрыстую сістэму дзяржаўных закупаў. У гэтым кантэксце невыпадкова, бадай, выглядае тое, што талісманам гэтых еўрапейскіх гульняў было абрана хітраванская лесяня Лесік. Выглядзіце перадачу «Давайте разбирацца». З вами Станіслав Вашкевіч і сёння ў нашым выданні. Не той системы. Вообще это вранье чистое, потому что это не соответствует действительности, но Март принял это так, как в анекдоте. Говорит, а у меня карта козырная выше. Говорит, а покажи. Говорит, у нас клуб джентльменов, верим на слово. Як чыноўнікі маніпулююць тендеры, каб перамог патрэбны дастаўца абсталявання. Крутое видовище. Думаю, что наибольшую выгоду от европейских игр в Беларуси получат наши чиновники, наша власть. Чаму еўрапейскія гульні праходзяць толькі ў краінах з аўтарытарнымі рэжымамі? Мы ўжо распавядалі, як беларускіх спартоўцаў рыхтуюць у тым ліку да еўрапейскіх гульняў у менскім тэхнапарку «Політэхнік». Штопраўда, інавацыйнае абсталяванне для адмысловай лабараторыі «Політэхніка», як высветлілася, пастаўлялася праз непразрыстыя і падазроныя схемы. Конкурсная камісія пры адміністрацыі палітэхніка адцела ўдзельнікаў усіх вывучаных намі аўкцыёнаў, апрача аднаго дастаўцы. Адкінутыя фірмы мяркуюць, што некаторыя патрабаванні былі надуманыя, каб пасаваць пад прадукцыю толькі аднаго канкрэтнага ўдзельніка тэндара. У выніку практычна ўсё абсталяванне закупілі ў расійскай кампаніі «Тэхніка сканавання», якая на тэндары прапаноўвала самую высокую цану. Мы праверылі гэтую фірму ў расійскім рэгістры юрыдычных асобаў. Уласнікам апынуўся грамадзянін Беларусі. Тады мы праверылі яго ўжо па айчынным рэгістры юрасобаў і выявілі, што ён валодае таксама і беларускай фірмай DL Kinesis, зарэгістраванай у тым самым тэхнапарку «Політэхнікі», які і абвяшчаў тэндары, падагнаныя пад расійскую кантору гэтага самага бізнесоўца. Таксама праз соцсеткі мы адшукалі сувязь паміж іншай саўладальніцай фірмы-пераможцы і уплывовай асобай з тэхнапарку, якая складала тэхзаданні для тэндараў, на якіх перамагала гэтая кампанія. У выпадку «Політэхніка» гаворка вялася пра мільёны долараў. На еўрагульні ж ужо закладзеныя дзясяткі мільёнаў. На сённяшні дзень больш за 100 мільёнаў долараў. Наколькі ашчадна і сумленна выдаткоўваюцца гэтыя грошы падаткаплатнікаў. Каб высветліць гэта, мы вывучылі закупы для еўрагульняў на правядзенне спаборніцтваў па розных відах спорту. Сярод дысцыплінаў еўрапейскіх гульняў веславанне на каноэ і байдарках. Весляры ў тым ліку будуць змагацца за пуцёўкі на Алімпіяду 2020 году ў Токіа. Зразумела, што спаборніцтва трэба правесці на высокім узроўні і абсталяванне павінна быць надзейным. У прыватнасці стартавыя сістэмы. Гэта такія бар'ерныя прыстасаванні, у якія перад заездам упіраюцца чоўны. На пачатку гонкі яны адначасова рэзка сыходзяць пад ваду, запускаючы пры гэтым адлік часу для гонкі. У Еўропе ёсць тры найбуйнейшыя вытворцы такіх сістэмаў. Есть три основных производителя. Это немецкая компания «Имос», венгерская «Поларитас», итальянская «Тегиспорт». Все системы достаточно известные, производители давно их делают, и кто-то в чем-то имеет какую-то свою изюминку. Вот, скажем, немцы «Имос», она самая дорогая, но она позволяет быстрее перетаскивать с одного места на старта к другому по воде. Венгерский «Поларитас», их система постоянно и только их используются на Олимпийских играх. И итальянская система, она не такая, может быть, дорогая, но она очень функциональная, работает давно. Они делают ее из качественного металла, из нержавейки, в то время как немцы из алюминия, то есть подвержен коррозии со временем.
И, в частности, вот она уже лет 10 там работает в Португалии. В прошлом году эта старая система 10-летняя очень отлично себя на чемпионате мира проявила, ни одного сбоя не было. То есть все остались довольны. У чэрвені мінулага году гэтыя вытворцы сышліся ў апасродкаванай спрэчцы за права паставіць сваё абсталяванне на еўрапейскія гульні ў Менску. ІМАС удзельнічаў у тэндары сам, а Теги Спорт і Поларитас праз беларускіх пасярэднікаў. В прошлом году мы пробовали участвовать в поставке стартовой системы для грибного канала Заславле. Цана пастаўкі стартавала ад адзнакі ў няпоўныя 1,5 мільёна рублёў. Спярша дылеры Поларитас скінулі без малога 3000 рублёў, ІМАС у адказ знізіўся яшчэ на 1500, і вось так па 1000 рублёў, па 2 канкурсанты зніжаліся 235 разоў. Урэшце пераможцам выйшаў італьянскі Теги Спорт з цаной каля 1 100 000 рублёў, на чвэрць ніжэй за пачатковую цану. То бок, дзякуючы адкрытаму конкурсу, бюджэт мог зэканоміць больш за чвэрць мільёна рублёў толькі на адной гэтай закупцы. Але некага ва ўладзе такі варыянт не задаволіў. Дзяржаўная установа Белспортзабеспячэння адмяніла аўкцыён на падставе таго, што ў тэхзаданне, маўляў, трэба ўнесці нейкія новыя параметры. Новы аўкцыён быў прызначаны ў жніўні, дзе тэхзаданне было цалкам падагнанае толькі пад аднаго ўдзельніка, нямецкую кампанію ІМАС. Стартавую цану зноў паднялі да 1,5 мільёна рублёў. Это на чвэрць мільёна даражэй, чым прадукт быў гатовы паставіць сам ІМАС. А ўсіх астатніх удзельнікаў адселі. Дыскваліфікаваныя ўдзельнікі падалі скаргу ў Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю, скарочана МАРГ, указваючы, што тэхзаданне было падагнанае пад аднаго ўдзельніка, і гэта парушае закон і нясе страты бюджэту. Арганізатар конкурсу Белспортзабеспячэння на гэта адказала, што ніякае іншае абсталяванне, апрача нямецкага ІМАСу, ім не падыдзе, бо раней яны ўжо закупілі хранаметражнае абсталяванне гэтага вытворцы, якое, маўляў, несумяшчальнае са стартавымі сістэмамі іншых кампаній. Отсеянные конкурсанты гэта аспрэчваюць. Эти письма, которые мы предъявляли в март, они то же самое запрашивали непосредственно у производителя. И этот Поларитас им ответил, в общем-то, напрямую, даже не через меня, а напрямую, что все совместимо, что какой-то там требуется там разъем, который называется там, ну, в электронике бананчик такой или банан. Что-то такое. Все стыкуется, и проблем нет. Они работали вместе, эти две системы, на Олимпийских играх в Рио-де-Жанейро. Был представитель ИМАСа в обеспечении вот этой хронометражной или для подстраховки своей хронометражной системы, и были представители Поларитаса для обеспечения вот этой механической части работы системы стартовой. То есть они там как-то вместе взаимодействовали, это мне Поларитас рассказал, прислал фотографии даже, что они там вот вместе были. Там все работало. Белспортзабеспячэнне, а дакладней рэспубліканскі цэнтр алімпійскай падрыхтоўкі па вяслярных відах спорту, якое складала тэхзаданне, на ўсе аргументы адказала, што гэта нямецкі вытворца ім сам сказаў, што хранометры ІМАС хутчэй за ўсё не будуць працаваць са стартавымі сістэмамі канкурэнтаў. Апаненты засумняваліся і запатрабавалі доказ, хаця б перапіску з нямецкім вытворцам, на якую спасылаліся чыноўнікі. Чыноўнікі ад спорту, аднак, любыя доказы паказваць адмовіліся, спасылаючыся на коммерцийную таямницу. Вообще это вранье чистое, потому что это не соответствует действительности, но Март принял это так, как в анекдоте, говорит, где говорят, что говорит, а у меня карта козырная выше, говорит, а покажи, говорит, у нас клуб джентльменов верен на слово. Так, говорит, и там произошло что-то типа такого. Показывать ничего не надо было, просто сказать, что вот он прислал, и он сомневается, и оказалось достаточно. У выніку МАРГ паверыў чыноўнікам на слова. Адкрыты аўкцыён Белспортзабеспячэнне адмяніла і перайшло да патаемнай працэдуры закупу з адной крыніцы. Колькі грошай быў вымушаны пераплаціць за гэтыя стартавыя сістэмы бюджэт, можна толькі прыкідваць. Падаткаплатнікі маглі страціць 300 000 рублёў, якія ўдалося збіць на аўкцыёне, перш чым Белспортзабеспячэнне яго адмяніла і вярнула цану назад. Але нават калі закупка з адной крыніцы была праведзеная паводле найніжэйшага кошту, які ІМАС прапановаў у ходзе гандлявання, то страты ўсё роўна застаюцца высокімі. Таму што зніжка, дасягнута на аўкцыёне, это толькі той узровень, дзе загадзя перадвызначаны пераможца проста перастаў гандлявацца. Калі б гандляванні працягнуліся далей і ён рэальна змагаўся за перамогу, цана магла спусціцца яшчэ істотна ніжэй.
Між тым, на іншых закупах для еўрапейскіх гульняў, дзе аўкцыён ідзе без падгульвання аднаму з удзельнікаў, кошт нярэдка апускаецца не на чвэрць, як у папярэднім выпадку, а ў разы, як гэта было, напрыклад, з падкладкамі для паркавання ровараў або з веславальнымі трэнажорамі. Але свабодны конкурс улады дапускаюць, як правіла, толькі ў тых выпадках, калі гаворка вядзецца пра невялікія сумы. Калі ж ідзе пра мільёны долараў, то улады аўкцыён папросту не дапускаюць. Гэтак было, напрыклад, пры тэндары аб пастаўцы на еўрапейскія гульні абсталявання для гімнастыкі. У свеце ёсць некалькі буйных вытворцаў гімнастычных снарадаў. Сярод іх нямецкая кампанія «Шпіт», галандская «Янсен Фрыдзен», што ўваходзіць у адну групу са «Шпітам», апрача іх ёсць яшчэ французская «Джемнова», кітайская «Тайшань» ды некалькі амерыканскіх вытворцаў. Усе кампаніі супрацоўнічаюць з міжнароднай федэрацыяй гімнастыкі, усе неаднаразова экіпавалі алімпійскія гульні. У Беларусі біцца на тэндары апасродкавана сышліся двое з гэтых вытворцаў. За права паставіць на еўрапейскія гульні коняў, турнікі, маты, брусы ды іншыя гімнастычныя прыстасаванні на суму больш за 3 мільёны рублёў спаборнічалі нямецкі «Шпіт» ды праз беларускага пасярэдніка кітайскі «Тайшань». Але тут інтрыга знікла нават не распачаўшыся. Белспортзабеспячэнне пастанавіла, што для кваліфікацыі удзельніку неабходна мець сертыфікат не міжнароднай федэрацыі гімнастыкі, а толькі і менавіта еўрапейскай. Дакладней, не сертыфікат, які пацвярджаў якасць паводле зададзеных параметраў, а нейкі ліст, які пацвярджаў супрацу дастаўцы менавіта з еўрапейскім аб'яднаннем гімнастыкі. Кітайскі вытворца «Тайшань», які ніколі не сустракаўся з такімі патрабаваннямі дагэтуль, звярнуўся да еўрапейскага аб'яднання гімнастыкі з пытаннем, што трэба, каб атрымаць такі рэкамендацыйны ліст. Ім, аднак, адказалі, што ніяк. Маўляў, да 2026 году з новымі вытворцамі нічога падпісваць не плануецца. Удзельнікі рынку падкрэсліваюць, патрабаваны ліст еўрапейскага аб'яднання гімнастыкі не з'яўляецца нейкім абавязковым сертыфікатам, у тым ліку для еўрапейскіх чэмпіянатаў. Гэтае патрабаванне – вынаходніцтва беларускіх чыноўнікаў. У выніку кантракт атрымала кампанія «Шпіт», адзінае, што мела патрабаваны ліст. Лот за 3 з лішкам мільёны рублёў сышоў без таргоў і, адпаведна, без зніжкі. Колькі страціў на гэтым бюджэт? Мы атрымалі контрпрапанову кампаніі «Тайшань» на гэты лот і высветлілі, што яна была гатовая паставіць усю названую прадукцыю, выпрабаваную алімпійскімі гульнямі, менш чым за $250 000. Гэта ў 7 разоў танней, чым было заплачана ў выніку з беларускага бюджэту нямецкай кампаніі «Шпіт». Опа! Увогуле, паводле беларускага заканадаўства спартовыя закупы могуць праводзіцца і без тэндара. Але для еўрапейскіх гульняў улады вырашылі зрабіць усё па-заходняму. Праз сумленную барацьбу найбольш прэстыжных вытворцаў свету. Але на паверку ўсё гэта апынулася імітацыяй. Загадзя перадвызначаныя пераможцы без усялякіх высілкаў перамагаюць на тэндерах у незалежнасці ад таго, наколькі высокая іх цана. Якім жа чынам такія схемы з яўнымі прыкметамі распілу магчымыя пры арганізацыі міжнародных спаборніцтваў, якія павінны быць пад пільным мясцовым і міжнародным кантролем? Каб зразумець гэта, давайце разбіраемся, што такое ўвогуле гэта еўрапейскія гульні і якім чынам Беларусь атрымала права на іх правядзенне. Еўропа да апошняга часу заставалася адзіным кантынентам у свеце, які не меў уласных мультыдысцыплінных спаборніцтваў. Рэч у тым, што еўрапейцы і так бяруць амаль палову ад усіх алімпійскіх медалёў, і таму ладзіць драбнейшыя спаборніцтвы ў адрозненне ад афрыканцаў ці лацінаамерыканцаў наш кантынент дагэтуль не бачыў патрэбы. Што да асобных еўрапейскіх чэмпіянатаў у асобных відах спорту, у бальшыні выпадкаў іх узровень настолькі высокі, што яны збіраюць дастаткова гледачоў ды спонсарскіх грошай для свайго развіцця і не маюць патрэбы ў аб'яднанні сваіх спаборніцтваў з іншымі відамі спорту. Адзіны, хто бачыў у гэтым праблему, была арганізацыя еўрапейскія алімпійскія камітэты. Бо ў адрозненне ад сваіх азіяцкіх ці амерыканскіх партнёраў яны не мелі ўласнага мерапрыемства, уласных кантынентальных спаборніцтваў і, адпаведна, не мелі магчымасці дадаткова зарабляць на тэлетрансляцыях і ад спонсарства. Каб павялічыць прэстыж і даходы еўрапейскіх алімпійскіх камітэтаў, у 2011 годзе тагачасны прэзідэнт гэтай структуры Патрык Хікі і прасунуў праз галасаванне нацыянальных камітэтаў ідэю еўрапейскіх гульняў.
Патрэбу ў іх функцыянер абгрунтаваў так: дзеля таго, каб еўрапейскія спартоўцы лепей выступалі на алімпіядах. Вынікі еўрапейцаў на алімпійскіх гульнях увесь час пагаршаюцца. Раней мы заваёўвалі нашмат больш медалёў, цяпер сітуацыя змянілася. Нам здаецца, што дзякуючы еўрапейскім гульням нашыя спартоўцы зноў будуць займаць лідарскія пазіцыі на алімпіядах. Прасоваў хікі і камерцыйны складнік. Маўляў, дзеля большай выгады прапаноўвалася, каб еўрагульні замянілі тыя самыя чэмпіянаты Еўропы па плаванні і лёгкай атлетыцы. Але федэрацыі гэтых відаў спорту не пераканаліся. Пакуль еўрапейскія гульні занадта мала папулярныя. Да таго ж, еўрапейскія федэрацыі асобных відаў спорту зарабляюць дастаткова на правядзенні ўласных спаборніцтваў і не хочуць аддаваць гэтыя даходы ў рукі алімпійскіх камітэтаў, кажа аглядальнік спартовага выдання «Пресс-бол» Сергей Южик. Европейские игры сейчас Европе, скажем, не особо нужны, потому что календарь очень загружен, вырвать паузу не получится. Приехать спортсменам сильнейшим нельзя. Ради европейских игр чемпионата мира и Европы даже никто отменять не будет. Я понимаю федерации, потому что некоторые очень тоже по федерации плавания прибыльные всегда. Чемпионаты проводятся, там, зачем им не отдавать деньги просто так? У выніку еўрапейскія гульні давялося праводзіць паралельна з еўрапейскімі чэмпіянатамі ў топавых відах спорту. І гэта значна панізіла ўзровень спартоўцаў на кантынентальнай алімпіядзе. Правесці першыя гульні планавалася ў Менску. Патрык Хікі меў добрыя асабістыя дачыненні з Александром Лукашэнкам, атрымаў нават ад яго ордэн Францыска Скарыны. Але Менск прызнаў, што не пацягне гульні фінансава. У выніку права правядзення першых еўрагульняў 2015 году перайшло багатаму на нафту Азербайджану. Азербайджан правёў гульні на ўзроўні вышэйшым за абяцаны. Гэта было цудоўней, чым мы чакалі. Я заяўляю, што Азербайджан здольны ладзіць яшчэ больш грандыёзныя спаборніцтвы. Еўрапейскія гульні ў Баку сапраўды прайшлі на шырокую нагу з бюджэтам больш за $1 мільярд. Толькі Ледзі Гага за свае спевы на цырымоніі адкрыцця атрымала $2 мільёны. Што праўда, Азербайджан, паводле ацэнак тамтэйшых адмыслоўцаў, не адбіў і 10-й часткі выдаткаў на гульні. Але прэзідэнт Азербайджану Ильхам Алиев застаўся задаволены і ўзнагародзіў Патрыка Хікі орденам. На момент этих игр внимание было приковано к Азербайджану. Все-таки первые европейские игры, мир посмотрел, какая-то популяризация пришла. Что там второе место в медальном зачете занял как раз Азербайджан. А вы знаете таких великих азербайджанских спортсменов? Я вот сейчас на скидку даже не скажу. Вы видите, какой уровень спортсменов, что Азербайджан занимает второе место. Другія еўрапейскія гульні сёлетнія мусілі прайсці ў Нідерландах, але гэтая краіна ў выніку адмовілася ад іх правядзення. На замену абралі Расію, але той варыянт адпаў пасля масавых допінгавых скандалаў з тамтэйшымі спартоўцамі. У выніку пасля доўгіх перамоваў, змяншэння колькасці спаборных дысцыплін і пазбаўлення ад плацяжоў на $20 мільёнаў за права ўдзелу ў еўрапейскіх гульнях, гатовасць прыняць іх выказаў афіцыйны Менск. Думаю, что наибольшую выгоду от европейских игр Беларуси получат наши чиновники, наша власть. Потому что европейцы приедут, посмотрят, все красиво, все хорошо, как в Азербайджане. Правядзенне міжнародных спаборніцтваў заўсёды рэзка падвышае рэйтынг кіраўніцтва краіны-гаспадыні, у тым ліку за мяжой. Хай сабе і за кошт несумерных выдаткаў для ўсёй краіны. Але ў Нідерландах, якая ў 15 разоў багацейшая за Беларусь, нацыянальныя ўлады мусяць лічыцца з мясцовымі, якія прыкінулі баланс і сказалі ім «не». У Беларусі мясцовыя ўлады пярэчыць Александру Лукашэнку чамусьці не сталі. Таму бадай не супадзенне, што на сённяшні дзень еўрапейскія гульні адбываюцца выключна ў краінах, якія міжнародныя праваабарончыя арганізацыі называюць аўтарытарнымі. Наступныя еўрапейскія гульні ў 2023 годзе пасля Баку і пасля Менску адбудуцца або прынамсі маюць адбыцца ў расійскай Казані. І ў гэтай сітуацыі, калі нацыянальныя інтарэсы не цалкам супадаюць з персанальнымі інтарэсамі кіраўнікоў краіны і стварае тую урадлівую глебу для карупцыі з удзелам функцыянераў і фірмаў-дастаўцаў. Паводле Александра Лукашэнкі, правядзенне еўрапейскіх гульняў – гэта пытанне іміджу краіны. Аглядальнікі, аднак, указваюць на тое, што не менш важна для дзейных уладаў гэта прэзідэнцкія і парламенцкія выбарчыя кампаніі, якія маюць прайсці сёлета ці да лета. Естественно, это все убыточный проект, он был изначально убыточный. Голландцы, которые собирались проводить игры, изначально все посчитали, поняли, что им это невыгодно. А Беларусь взяла, потому что для нас это не спортивное событие больше, а политическое. У палове прадстаўленых відаў спорту на еўрапейскіх гульнях будуць разгуляныя ліцэнзіі на ўдзел у Алімпіядзе 2020 у Токіа. Толькі спаборніцтва па дзюдо і боксе пройдуць у рангу чэмпіянатаў Еўропы.
Из таких, которые во всем мире считаются топовым видом спорта, присутствует легкая атлетика, но там всего лишь разыгрывается 9 комплектов наград. Ну вот спортивная гимнастика, художественная гимнастика – это такие виды популярные, скажем так, и они олимпийские. Ну, за счет этого называть, что это великое событие там, всех времен и народов для Беларуси, как у нас часто говорят, это я бы не сказал. Плавания нету. Ну, посмотрите, если вы сравните, сколько видов в Олимпиаде, в настоящей Олимпиаде, скажем так, и в Европейских играх, то это небо и земля. До речі, 4 гады таму з Азербайджану зборная Беларусі прывезла ажно 43 медалі, заняўшы 7-е каманднае месца. На хатніх гульнях плануецца выступіць лепш. Александр Лукашенко ўжо папярэдзіў чыноўнікаў ад спорту, што будзе пры правале. Не дай бог вы праваліцеся на гэтых гульнях. Вам у краіне няма месца. Вы выбіралі віды спорту, я вам забяспечыў гэты калідор. Еўрапейцы пагадзіліся. Давайце вынік. Міністр спорту Сергей Ковальчук выступіў з ахвочвальнай прапановай, каб прызавыя за медалі на еўрапейскіх гульнях зраўняць з прызавымі за алімпійскія ўзнагароды. А гэта ад 150 тысяч долларов за золото до 50 тысяч за бронзу. С моей стороны, это абсолютно неадекватное решение. Потому что одно дело завоевать медали на Олимпиадах, где все лучшие, где со всего мира, и на Европейских играх такие же призовые. Это даже оскорбление олимпийских чемпионов, я бы так сказал. Калі плаціць столькі прызёрам еўрапейскіх гульняў, то гэта прыплюсуе яшчэ некалькі мільёнаў долараў у выдаткі на гэтыя спаборніцтвы. Каштарыс іх і так увесь час расце. Спачатку гаворка вялася пра 40-50 мільёнаў долараў, апошняя лічба ўжо каля 110 мільёнаў. Між тым, гэта не канчатковая сума, бо оргкамітэт па правядзенні гульняў, які ачолюе прэм'ер-міністр Сергей Румас, скардзіцца на слабую цікавасць буйных спонсораў. По контракте были обязательства еўрапейскіх алімпійскіх камітэтаў прыцягнуць буйных міжнародных спонсораў, але на сёння вынікамі гэтай працы мы не можам быць задаволеныя. На што пойдуць гэтыя грошы з каштарысу еўрагульняў? 10-я частка, 12 мільёнаў долараў, выдаткуецца на цырымоніі адкрыцця і закрыцця менскіх еўрапейскіх гульняў на стадыёне «Дынамо». Гэта адносна нядорага. У Баку цырымонія адкрыцця каштавала 95 мільёнаў. Тендер на арганізацыю відовішчаў выйграла кампанія Art City 5 расійскага кампазітара і прадусара Ігора Крутога. Але іншыя прадстаўнічыя выдаткі беларускай еўрапеяды кідаюцца ў вочы пераплатамі. Напрыклад, камплект для валанцёра на еўрапейскіх гульнях абыдзецца ў 1000 рублёў. Для параўнання, валанцёраў ва ўкраіне падчас футбольнага Еўра-2012 апранулі ў 9 разоў танней. Многае з таго, што зроблена перад еўрапейскімі гульнямі, застанецца і будзе на карысць. Это рэканструкцыя стадыёну «Дынамо», закупленыя новыя машыны хуткай дапамогі і адрамантаваныя студэнцкія інтэрнаты, куды паселяць удзельнікаў еўрапейскіх гульняў. Але зрабіць гэта можна было і раней, і ў многа разоў танней. Вы понимаете, все это можно делать и без помпезных игр, а просто в качестве, скажем так, улучшения инфраструктуры и жизни населения. Когда узнаешь цену на автобусы эти по $500 000, которые к европейским играм закупают, если вы поедете по городам другим, там нету автобусов, еще лазы ездят, и карусы старые. Итак, что мы высветлили? Беларусь выдаткуе на правядзенне еўрапейскіх гульняў менш грошай, чым Азербайджан, дзякуючы больш выгодным умовам, выгандляваным ад еўрапейскіх алімпійскіх камітэтаў. Дзякуючы меншаму размаху святочных мерапрыемстваў, а таксама дзякуючы таму, што ў нас будзе менш дысцыплін. Што праўда, менш спаборніцтваў патэнцыйна азначае і менш даходаў ад мерапрыемства. Але адмыслоўцы, в прынцыпе, сыходзяцца на тым, што спадзявацца на акупанне гэтага праекту не прыходзіцца ні пры якіх раскладах. Але фінансавыя страты ад гэтага мерапрыемства могуць быць шматкроць раздзьмутыя дзякуючы схемам з прыкметамі распілу, непразрыстым закупам і пераплатам абранаму колу дастаўцаў за кошт беларускага бюджэту, то бок нашых з вамі грошай. Сродкаў, размарнаваных на адным толькі закупе ў адной спартовай дысцыпліне, хапіла б на тое, каб цалкам абсталяваць цэлую трэніровачную базу ў гэтым відзе спорту. Хто канчатковы бенефіцыяр гэтых схемаў з прыкметамі карупцыі? Асобная федэрацыя ў асобных відах спорту, дырэкцыя еўрапейскіх гульняў, якую ачолюе Александр Лукашенко, ці еўрапейскія алімпійскія камітэты, якія спрабуюць раскруціць свой малазапатрабаваны камерцыйны праект праз непразрыстыя здзелкі з аўтарытарнымі рэжымамі. Мы працягнем разбірацца. Каб не пропустить новые расследования и доследы телеканала «Белсат», не забывайте подписываться на наш YouTube-канал и долучаться до нашей группы в социальных сетках. С вами был Станислав Вашкевич. До встречи праз 2 тижні в программе «Давайте разбираться».